Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdany samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wolać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Bo Kościół jak drzewo życia wieczność zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, святая мша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі святой памяці памерлага Эдуарда Янушкевіч, 7 месяц пасля смерці. Будзем давяраць яго Божай міласэрнасці, прасіць, каб Бог дазволіў яму прабываць у нябесным доме. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, ośmielamy się Ciebie nazywać Ojcem. Umocnij w naszych sercach ducha przybranych dzieci,
abyśmy mogli osiągnąć obiecane dziedzictwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги пророка Езехіеля. Пан скіраваў да мяне слова кажучы: «Сыне чалавечы, ты жывешся разбунтаванага дому. Яны маюць вочы, каб бачыць, але не бачаць, маюць вушы, каб чуць, але не чуюць, бо гэта збунтаваны дом. Таму ты, сыне чалавечы, падрыхтуй сабе рэчы для выгнання і днём адпраўляйся ў выгнанне на вачах іхніх. Калі ты пойдзеш у выгнанне са свайго дому ў іншае месца на вачах іхніх, тады можа убачыць, што яны збунтаваны дом. І днём на вачах іхніх вынесе рэчы свае, нібы рэчы выгнанніка, а сам увечары выйдзе перад імі, як выходзяць выгнаннікі. На вачах іхніх праламай сабе дзірку ў сцяне і выйдзі праз яе. У іх на вачах вазьмі рэчы на плечы і поцімкам вынесі іх. Заслані твар свой, каб не бачыць зямлі, бо я учыніў цябе знакам для дому Ізраіля». Тады я зрабіў, як было загадана. Уцень вынес рэчы свае, быццам рэчы выгнанніка, а ўвечары праламаў сабе рукою дзірку ў сцяне і поцімкам вынес у іх на вачах рэчы свае, паклаўшы на плечы. Раніцаю пан скіраваў да мяне словы, кажучы: «Сыне чалавечы, ці не пытаўся ў цябе дом Ізраіля, збунтаваны дом? Што ты робіш? Адкажы ім, так кажа пан Бог. Гэтае прадказанне датычыць кіраўніка ў Єрусалеме і ўсяго дому Ізраіля, які знаходзіцца там. Скажы: я знак для вас. Як рабіў я, так будзе і з імі. Яны пойдуць у выгнанне і палон, а кіраўнік, які сярод іх, поцімкам панясе на плячах рэчы і выйдзе, яму праламаюць дзірку ў сцяне, каб можна было яму прайсці праз яе. Ён заслоніць твар свой, каб не бачыць вачыма зямлі». Гэта Слова Божае. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Великих дел Бога не запоминаемы. Wystawiali na próbę i drażnili Boga Najwyższego i Jego przykazanie szczegli. Odstępowali zdradziecko, jak ich ojcowie. Byli niepewni jak łuk, który zawiódł. Великих дел Бога не запоминаемы. Rozgniewali go swoim bałwochwalstwem na wzgórzach. Wzniecali jego zazdrość rzeźbionymi bożkami. Bóg usłyszał i zapłonął gniewem i gwałtownie odepchnął Izraela. Великих дел Бога не запоминаемы. Oddał swoją moc w niewolę, a swą chwałę w ręce nieprzyjaciół. Wydał pod miecz swój naród, wybuchł gniewem na swoje dziedzictwo. Великих дел Бога не запоминаемы. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. Piotr odeszł od Jezusa i сказал Jemu: Panie, kali mój brat będzie grzeszyć suprać mnie, kолькі разоў ja powinien przebaczyć jemu? Czy aż 7 разоў? Jezus odkazuje jemu: Nie кажу Tobie, że aż 7 разоў, ale aż no 77 разоў. Таму валадарства нябеснае падобнае да караля, які захацеў разлічыцца са сваімі слугамі. Калі ён пачаў разлічвацца, прывялі да яго аднаго, які вінен быў яму 10 000 талантаў. Паколькі той не меў чым заплаціць, то гаспадар загадаў прадаць яго і жонку, і дзяцей, і ўсё, што ён меў, і заплаціць. Тады, упаўшы, слуга кланяўся перад ім і сказаў: Будь великодушны да мяне, і ўсё табе аддам. Гаспадар, злітаваўшыся над гэтым слугою, адпусціў яго і дараваў яму доўг. А калі гэты слуга выйшаў, знайшоў аднаго з сабратоў сваіх, які вінен быў яму 100 дынараў, і, схапіўшы яго, душыў, кажучы: Аддай мне, што вінен. Тады сабрат яго упаў да ног яго і маліў яго, кажучы: Будь великодушны да мяне, і аддам табе. Але той не захацеў, і пайшоў і пасадзіў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць доўг. Сабраты яго, убачыўшы, што здарылася, засмуціліся і, прыйшоўшы, расказалі гаспадару свайму ўсё, што сталася. Тады гаспадар яго паклікаў яго і сказаў: Нягодны слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, таму што ты прасіў мяне. Ці ж не належала і табе змілавацца над сабратам тваім, як і я змілаваўся над табою? І, разгневаўшыся, гаспадар яго аддаў яго мучыцелям, пакуль не верне яму ўсяго доўгу. Так і Айцец мой нябесны зробіць вам, калі кожны з вас ад сэрца вашага не даруе брату свайму. Сказаўшы гэтыя словы, Езус пакінуў Галілею і прыбыў у межы Юдэі на другі бок Ярдану. Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Дорогие браты и сестры, сегодняшняя литургия слова у Евангелии, правда, закранае тему прабачэння, вельмі важная, але, можа, мы яе сёння крыху оставим и звернемся до першага чытання з кнігі пророка Эзехеля. И менавіта тут пачынаецца такімі словамі: «Сыне чалавечы, ты жывеш сярод збунтаванага дому, яны маюць вочы, каб бачыць, але не бачаць, маюць вушы, каб чуць, але не чуюць, бо гэта збунтаваны дом». Мои дорогие, менавіта вось гэтая тэма збунтаванага дому, можа, іначай крыху назовем гэта, можа, да нас гэта будзе бліжэй, правда, зацвярдзелае сэрца чалавека. Ось, сімвал гэтага збунтаванага дому. Збунтаваны настолькі, што, маючы вочы, не бачыць сваёй неправеднасці, маючы вушы, не чуе, што робіць дрэнна. Не бачыць і не чуе, не разумее і вельмі часта не хоча слухаць нікога. Мои дорогие, можа, каб такі вобраз, такі, каб зразумела было, гэта так вельмі часта пазіцыя алкаголіка. Уже ўсе бачуць кругом, і ўсе кажуць, а ён: вы не разумееце. Ён і сам не разумее. Вы не разумееце. Гэта другое. Уже ўсе кругом разумеюць, толькі не ён. І можа бачыць, што пакутуе сям'я, дзеці, жонка, і з работы ўжо выгналі. Але вы не разумееце, у мяне няма праблемы. Мои дорогие, і тут мы можам казаць пра якуюсьці такую, хтосьці, цяпер вельмі модна казаць, правда, што алкагалізм гэта хвароба. У першую чаргу алкагалізм гэта грэх. Ось, а потым хвароба. Але
тут мы, правда, закранаем якіясьці, правда, фізычныя моманты, правда, фізычнай хваробы, таму што, ну, вось нешта там пераставілася у чалавек. Але з пункту гледжання маральнага падобныя сітуацыі вельмі часта адбываюцца. Чалавек настолькі перакананы у сабе, у сваей праваце, што нішто яго не можа зрухаць з месца. Гавары, не гавары, ён... Яман, неважна, хто гаварыў. Хоць бы ўвесь свет стаяў. Все равно он скажа, вы не разумееце. І, мои дарагія, і гэта не сітуацыя якесьці надзвычайная, трагічная, гэта вельмі часта побач з намі. Ну, не ведаю, давайте які-небудзь прыклад. Мама, якая ведае, як будзе лепей у сям'і яе дзяцей. Ты зрабі так, ты яе, альбо яго не слухай, ты паглядзі, ты гэта... І яна ўжо бачыць, што гэтая сям'я разваліваецца, што гэтыя дзеці пішчаць, што ейнае дзіцё між молатам і накавальняй, таму што яна з аднаго боку надае сваё, муж альбо жонка з другога боку, гэтае дзіцё і все равно. Паверце, мои дарагія, я прывяду яшчэ такі прыклад. Я некалі на споведзі чалавек спавядаўся, што кантралюю сваё дзіцё. Я говорю, ну, добра кантраляваць сваё дзіцё. Толькі пытанне ў тым, што дзіцяці 25 годзікаў. І мама яго вось так трымае. І я кажу, што гэта дрэнна. Она кажа, чаму? Я клапачуся пра сваё дзіцё. Я кажу, ну, але ж 25 годзікаў. Кажу, калі ваша мама перастала клапаціцца пра вас? Я ў 16 выйшла з хаты, не вярнулася. Ну, значыць, пашла дзесьці там вучыцца, працаваць, на гэтым клопат быў скончаны. І, разумееце, наступнае пытанне было, я говорю, калі гэта ўсё добра, чаму вы з гэтага спавядаецеся? Ну, бо яно нервуецца, гэтае дзіцё. Праблема не ў ей, праблема ў тым, што гэтае дзіцё нервуецца. Дзіцё ў 25 годзікаў не хоча мець татальнага кантролю мамы. А мама лепей ведае, як гэтаму дзіцяці трэба. І ў гэтага дзіцяці можа жыццё развалівацца, але вось гэтая зацвярдзеласць сэрца, гэтага пераканання. І, мои дарагія, калі мы маем справу з якімісьці відавочна дрэннымі справамі, гэта яшчэ прасцей. Але калі вось такія вось моманты, гэта вельмі часта развальвае жыццё. І як мы сёння чуем у чытанні, нават калі ты дэманстратыўна сабярэшся і выйдзеш праз адлом у сцяне, каб паказаць усім, што нешта не так адбываецца, ну, ўсё роўна. Са мной дзеці не размаўляюць. Чаму яны не размаўляюць? Ну, прыклад. Чаму, кажу, дзеці не размаўляюць? Ну, таму, што там ці жонка, ці муж плахі, ці зять, ці нявестка дрэнная. Вось яны нагаварылі. Можа, якосьці іначай сітуацыя выглядае. Мае дарагія, гэта ўсё якіясьці, правда, прыклады. Можна прывесці з якойсьці другой галіны. Справа не ў тым. Справа ў тым, каб мы умелі чуць другога чалавека. Справа ў тым, каб мы дапускалі думку, што мы можам памыляцца. Што вось нашае гэтае разрахаванне, так, мы так паглядзелі, прыкінулі, вось так неяк трэба. Гэта не абавязкова будзе так. Гэта не абавязкова будзе пасаваць другому чалавеку. Гэта не абавязкова мера яго жыцця альбо разумення. Ён у гэтым можа не то, што дрэнна сябе чуць, адчуваць, ён у гэтым можа увогуле быць нездольны жыць. І гэта пытанне таго, што мы можам памыляцца. Варта прыслухоўвацца да Божага Слова, варта прыслухоўвацца да Бога, які
Вось менавіта таксама прагучала ў сённяшнім першым чытаннем знак. Бог дае знак. І гэтых знакаў вельмі часта вельмі многа, толькі што мы маем вочы, а не бачым, маем вушы, а не чуем. Можа, варта прыслухоўвацца да гэтых знакаў, бо Бог гэтыя знакі вельмі часта ставіць на нашым шляху. Таму, можа, варта аб гэтым таксама ўмець маліцца і прасіць, каб Пан Бог не даў гэтаму сэрцу нашаму зацвярдзець у гэтым такім перакананні сваёй уласнай неамыльнасці, праваты і хто ж за мяне любімага разумнейшы ў гэтым свеце. Вядома, што нам добра так думаць, праўда? І гэта не якаясьці сітуацыя канкрэтнага чалавека, гэта нашая сітуацыя. Вядома, што бывае і наадварот, калі чалавек не ўпэўнены ў сабе увогуле ніяк, але у большасці. Таму варта аб гэтым таксама маліцца, каб Бог гэта нашае сэрца зрабіў чулым на менавіта іншыя погляды на другога чалавека, на другое меркаванне. Яно таксама можа быць добрае, адпаведнае, можа не для нас, для кагосьці. Каб раптам не дайсці да таго моманту свайго жыцця, у якім будзе маё меркаванне і неправільнае, правда? Ёсць маё і неправільнае. Таму што вельмі складана тады будзе другім людзям з намі. І вельмі складана і вельмі цяжка у гэты момант зразумець, таму што яно паяўляецца менавіта як такая хвароба, якую вельмі цяжка пераадолець. Таму няхай сённяшняя святая імша, сённяшняя літургія слова дапаможа нам гэтыя справы адкрыць, няхай дапаможа прадставіць іх Богу, а Божая ласка няхай зробіць нашае сэрца чулым менавіта на не толькі наша меркаванне, але таксама на другога чалавека і на яго спосаб жыцця. Амен. Праз Езуса Хрыста ўзнясём нашыя малітвы да міласэрнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб ён быў у свеце знакам прымірэння і Божай міласэрнасці. Цябе просім. Молімся за крэдытораў, каб яны не забываліся, што з'яўляюцца даўжнікамі Бога і людзей. Цябе просім. Молімся за тых, хто не можа прабачыць бліжнім іх правіны, каб Езус даў ім сілы для прымірэння. Цябе просім. Молімся за памерлых. У асаблівы спосаб у сённяшняй святой імшы за памерлага Эдуарда Янушкевіча 7-й месяц пасля смерці, каб Збавіцель прабачыў іх грахі і прыняў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ад сэрца даравалі нашым бліжнім іх правіны. Цябе просім. Міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і навучы нас заўсёды прабачаць бліжнім і прасіць у іх прабачэння. Праз Хрыста Пана нашага. Он шедł w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, a idąc uczył kochać i przebaczać. On z celnikami jadł, on nie znał, kto to wróg. Pochylał się nad tymi, którzy płaczą. Mój mistrzu, przede mną droga, którą przebyć muszę, tak jak Ty. Mój mistrzu, wokoło ludzie, których kochać trzeba, tak jak Ty. Mój mistrzu, nie
wziąć w ramiona, tak jak Ty, mój mistrzu. Poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze Ty. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary, których sam udzieliłeś swojemu Kościołowi i swoją mocą przemienię w sakrament niosący zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to jest, abyśmy Tobie składali dziękczynienie, Ojcze Święty, Stwórco światła i źródło życia. Ty nie zostawiasz nas samych na drodze życia, ale pośród nas żyjesz i działasz. Twoją potężną mocą prowadziłeś lud błądzący na pustyni, a dziś przenikasz swój Kościół pielgrzymujący na świecie światłem i mocą swojego Ducha. Przez Chrystusa, Twojego Syna i naszego Pana, prowadzisz nas na drogach czasu ku doskonałej radości swojego Królestwa. Wdzięczni za te dary, zjednoczeni z aniołami i świętymi, śpiewamy nieustannie hymn Twojej chwały. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Wysławiamy Cię, Ojcze Święty, Ty nas zawsze podtrzymujesz w doczesnym pielgrzymowaniu, zwłaszcza w tej godzinie, w której Jezus Chrystus, Twój Syn, gromadzi nas na świętej wieczerzy. On, podobnie jak uczniom Wymaus, wyjaśnia nam Pisma i łamie dla nas chleb. Prosimy Cię, Ojcze Wszechmogący, ześlij swego Ducha na ten chleb i wino, aby Twój Syn stał się obecny wśród nas w swoim ciele i w swojej krwi. On to w noc przed swoją męką podczas wieczerzy wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie wziął kielich z winem, dzięki składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Obchodząc pamiątkę naszego pojednania, głosimy, Ojcze, dzieło Twojej miłości. Ty sprawiłeś, że Jezus Chrystus, Twój Syn, przez mękę i krzyż wszedł do chwały zmartwychwstania. Ty Go wezwałeś, aby zasiadł po Twojej prawicy jako nieśmiertelny Król wieków i Pan całego wszechświata. Wyjrzyj, Ojcze Święty, na tę ofiarę, jest nią Chrystus, który w swoim ciele i w swojej krwi wydaje się za nas i swoją ofiarą otwiera nam drogę do Ciebie. Boże Ojcze miłosierdzie, daj nam Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha Twojego Syna. Umacnij w jedności wszystkich wezwanych do Twojego stolu, a więc naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, kapłanów, diakonów i cały lud chrześcijański. Niech promieniują w świecie radością i ufnością, niech postępują w wierze i nadziei.
Pamiętaj także o naszych braciach i siostrach, którzy odeszli z tego świata w pokoju z Chrystusem, o zmarłym Eduardzie i o wszystkich zmarłych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości i pełni życia w zmartwychwstaniu. Daj także nam na końcu ziemskiego pielgrzymowania dojść do wiecznego życia, gdzie nas oczekujesz, zjednoczeni z Najświętszą Dziewicą Maryją, z apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, wychwalamy Ciebie w Chrystusie, Twoim Synu i naszym Panu. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała, przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wszystkim. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota.
świętej hostyi. Witaj, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański złych się zadorzy. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty, jedynie Ty. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech przyjęcie Twego sakramentu zapewni nam zbawienie i utwierdzi nas w świetle Twojej prawdy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I za duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, albowiem Pan Bóg jest naszym Stwórcą. On w dłoniach swoich dzierży nasz los. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego.
Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa